Вітаю, дорогія сябры! У сённяшнім выпуску мы з вами працягнем гаворку пра вялікія моўныя мадэлі. Нагадаю, у адну з папярэдніх відэа мы з вами прыйшлі да высновы аб тым, што сучасныя сістэмы, якія прадукуюць тэксты, якія цяжка адрозніць ад тэкстаў, створаных чалавекам, насамрэч не валодаюць мовай і не разумеюць уласна тэкстаў, а дзейнічаюць згодна эфектыўным матэматычным алгарытмам. Да такой высновы мы з вами, нагадаю, прыйшлі праз мысленны эксперымент, які называецца кітайскі пакой Джона Сёрлі. Але сёння мне хацелася пераказаць вам іншы сучасны філасофскі артыкул, напісаны Джонам Носта, каб даць вам крышачку іншую перспектыву на гэту з'яву рэчаіснасці і дапамагчы зразумець, што для філосафаў усё яшчэ застаецца неадназначным гэтае пытанне аб свядомасці падобных сістэм. Зачытаю цытату. At the heart of this discussion lies the concept of qualia, the subjective felt quality of consciousness experienced, that has long been a central focus of philosophical debates around the nature of mind and the hard problem of consciousness. Так вось тут акрэсліваецца, што галоўным аспектам дыскусіі з'яўляецца канцэпт кволіі, а гэта значыць суб'ектыўнага пачуццёвага досведу, які ўласна адрознівае свядомасць чалавека ад штучнай сканструяванай свядомасці. Пытанне наступнае. Ці валодаюць вялікія моўныя мадэлі кволіяй? Здавалася б, адказ відавочны, паколькі вялікія моўныя мадэлі і іншыя падобныя ім сістэмы не функцыянуюць у фізычным свеце, не адчуваюць ні болю, ні радасці і так далей, не могуць набыць такі суб'ектыўны пачуццёвы досвед. Аднак некаторыя філосафы, якія займаюцца так званай Integrated Information Theory, інтэграцыйнай інфармацыйнай тэорыі, яны сцвярджаюць крышачку адваротнае. Давайте я вам таксама зачитаю цитату. Let's consider how the unique computational properties of LLM might map onto existing series of biological consciousness and qualia. Our influential framework is integrated information theory, which proposes that the amount of integrated information in a system, the extent to which its parts interact in complex, reducible ways to generate information synergy, is a key determination of its level of consciousness. According to IIT, systems with high level of integrated information, like the human brain, are more likely to have rich, differentiated qualia, while systems with low integration, like simple feed-forward networks, may have minimal of absent qualia. Окей, значит, пра што тут гаворыцца? Пра тое, што калі сістэма, неважна, біялагічная сістэма ці штучная сістэма набывае дастатковую колькасць інфармацыі, разам з гэтай інфармацыяй можа прыйсці і пачуццёвы досвед, так званая энергія ці сінергетыка, то бок да прыкладу, мозг чалавека прыводзіцца у якасці такой сістэмы, і ён, значыць, паколькі набывае велізарную колькасць інфармацыі за сваё існаванне, то ён вось набывае гэты пачуццёвы досвед. І, адпаведна, далей сцвярджаецца ў артыкуле, што вялікія моўныя мадэлі, паколькі яны ўжо здольныя набываць проста велізарную колькасць інфармацыі, тэкставай інфармацыі, таксама могуць атрымаць гэтую вось сінергетыку разам з тэкстамі, што гучыць даволі так, як бы, страшнавата, але філосафы сцвярджаюць, што чым больш інфармацыі, тым больш як бы ступень вось гэтай энергіі, якая перадаецца разам з тэкстамі. І адпаведна, калі прасцейшыя штучныя нейронныя сеткі не могуць набыць такую колькасць інфармацыі, яны адпаведна і не з'яўляюцца свядомымі суб'ектамі. А ўжо вялікія моўныя мадэлі можна лічыць суб'ектамі, чыста з фармальнага пункту гледжання. Дык вось, далей аўтар задаецца пытаннямі, ці мусім мы неяк прызнаць вось гэты статус свядомасці гэтых вялікіх моўных мадэляў, ці мусім мы надаць ім нейкія правы і прывілеі. Я думаю, мы можам з вами падыскутаваць на гэтую тэму ў каментарах і ў наступных відэа, а матэрыялы да сённяшняга выпуску вы можаце знайсці на маім патрыёне, у тым ліку пераклад гэтага артыкула. А спасылачку на артыкул я дам у першым каментарыі пад відэа.